Молимся. Узгадай, Пане, на Твою милосердность, освячай и отуляй вечной опекою Твоих слугов, для яких Твой Сын Иисус Христос прас кров свою, установил пасхальную таямницу, яки живей владарить на веки вечные. Амин. Сідайте. Перше читання. Читание книги пророка Исаии. «Пусть по счастью слузе моему, и он узвысится, узнесется и будет узвеличены. Як многие здивлялися, настолько знявечены был, як ни у кого выгляд ягоны, а постать его не нагадывала человечей. Так здивить он многие народы, короли перед им закрыють вусны свои. Бо бачать они тое, про что им не было сказано, и спознают тое, чего николи не чули. Хто ж поверить тому, что мы чули, и кому открылося плечо Пана? И он вырос, як паросток перед нами, и як корень сухой земли. Не меў ён ні хараства, ні прыгажосці, каб мы паглядзелі на яго, і не меў выгляду, каб прывабіць нас. Зняважаны, адрынуты людзьмі муж цярпення, які спазнаў слабасці, ад якога адварочваюць твар, пагарджаны, таму мы лічылі яго за нішто. Але ён узяў на сябе цярпенні нашыя і панёс нашыя хваробы, а мы думалі, што ён пакараны, пабіты і прыніжаны Богам. Ён зранены быў за беззаконні нашыя, раздаўлены за нашыя правіны. Пакарання міру нашага на ім, і ў ранах яго мы атрымалі здароўе. Усе мы блукалі, як авечкі, кожны сышоў на сваю дарогу, а Пан усклаў на яго ўсе нашыя правіны. Цяжка прыгнечаны, ён скарыўся і не адкрыў вусны сваіх. Маўчаў, як ягнё, якое вядуць на зарэз, як авечка перад тымі, хто стрыжэ яе, не адкрыў вуснаў сваіх. Пасля уціску і суда яго схапілі, і хто раскажа пра ягоны род? Бо ён вырваны ў зямлі жывых, за беззаконні народа майго быў замучаны да смерці, і магілу яму вызначылі разам з бязбожнымі і пахаванне з багатым, бо не чыніў насілля і не было падману ў вуснах ягоных. Пан пажадаў раздавіць яго цярпеннем. Калі ж прынясе жыццё сваё ў ахвяру за грахі, убачыць вечнае патомства і волю Пана здзейсніць ягоная рука. За цярпенне сваёй душы ён убачыць святло і ім насыціцца. Мой справядлівы слуга апраўдае многіх і сам панясе іхнія правіны. Таму дам яму ўдзел сярод вялікіх, і з моцным ён будзе дзяліць здабычу за тое, што аддаў сябе на смерць і быў залічаны за злачынцаў. Ён сам панёс грахі многіх і стаў заступнікам злачынцаў. Гэта Слова Божае. Отче, в Твои руки отдаю я дух мой. Отче, в Твои руки отдаю я дух мой. У Тебе, Пане, шукаю пристанища, нехай не буду осоромлены навеки. У справедливости Твоей вспомяни, у руки Твои отдаю дух мой. Ты меня откупил, Пане, Боже верный. Отче, в Твои руки отдаю я дух мой. Для всех ворогов моих я стал посмешищем, нават для сусідів моих, жахом для знайомих моих. Хто бачить мене на вулиці, утякає від мене.
забитий я в серцях, як померли, і я подобний до розбитого начиня. Ой, чав твої руки, отдаю я дух мой, сподяюся на тебе, Пане, я кажу, ти мой Бог, у твоих руках дни мои, вызволи меня из рук ворогов моих и гонителя. Ой, что твои руки, отдаю я дух мой, нехай світиться обличчя Твоє над слугою Твоим, збав мені у своей ласкавости, будьте мужними, нехай буде моцним серце ваше, усіх, хто сподяється на Пана. Ой, що твої руки, отдаю я дух мой. Читання послання до Габреїв. Брати, маючи першосвятара вялікага, який прайшоў нябёсы Езуса, Сына Божага, будзем цвёрда трымацца вызнання нашага, бо мы маем не такога першасвятара, які не мог бы спачуваць слабасцям нашым, але такога, які паводле падабенства зведаў усе выпрабаванні, акрамя грэху. Таму наблізімся з даверам да трону ласкі, каб атрымаць міласэрнасць і знайти ласку для своечасовай дапамогі. Хрыстус у дні цела свайго з моцным голасам і са слязьмі ўзнёс малітвы і просьбы да таго, хто мог уратаваць яго ад смерці, і быў выслуханы за сваю пакорлівасць. Хоць быў сынам, навучыўся паслухмянасці дзякуючы таму, што выцерпеў, і, будучы дасканалым, стаўся для ўсіх, хто яму паслухмяны, прычыною вечнага збаўлення. Гэта Слова Божае. Хвала Табе, владар веков, хвала Табе, владар веков. Христос принизил себе, будучи послухмяным аж до смерти. Тая смерть была крыжовой, тому Бог его узвысил и дал ему имя, понад усялякое имя. Где вы читаете? Там, смотрите, почитаю. Открывайте. Открывайте эти все книжки. Микрофон поднесите. Вот тут. Нет, сюда. Мука Пана нашага Езуса Христа паводле Яна. Сказаўшы гэта, Езус выйшаў з вучнямі сваімі за зімні ручай Кідрон. Там быў сад, у які ўвайшоў ён і вучні ягоныя. Гэтае месца ведаў і Юда, здраднік ягоны, бо Езус там часта збіраўся з вучнямі сваімі. Таму Юда ўзяў кагорту і слух ад першасвятароў і фарысеяў і прыйшоў туды з паходнямі, ліхтарамі і зброяй. Езус жа, ведаючы ўсё, што павінна з ім стацца, выйшаў і сказаў ім: Каго шукаеце? Яму сказалі: Езуса з Назарета. Кажа ім: Поближе к микрофону. Гэта я. Стаяў жа з імі таксама Юда, які выдаў яго.
І калі ён сказаў ім: «Гэта я», яны адступілі назад і ўпалі на зямлю. Тады ён зноў спытаўся ў іх. Каго шукаеце? Яны сказалі. Езуса з Назарета. Езус адказаў. Я сказаў вам, што гэта я. Калі ж мяне шукаеце, то дазвольце ім адысці. Сталася так, каб збылося слова, якое сказаў. З тых, каго ты даў мне, я не згубіў нікога. Тады Сымон Пётр, які меў пры сабе меч, дастаў яго і ударыў слугу першасвятара і адсёк яму правае вуха. Імя ж слугі было Мальхас. Але Езус сказаў Петру. Схавай меч у ножны. Няўжо мне не піць з келіха, які даў мне айцец? Тады кагорта, тысячнік і юдэйскія прыслужнікі схапілі Езуса, звязалі яго і завялі спачатку да Анны, бо ён быў цесцем Каяфы, які быў у гэтым годзе першасвятаром. Каяфа быў тым, хто параіў юдэям, што лепш аднаму чалавеку загінуць за народ. За Езусам ішоў Сымон Пётр і іншы вучань. Вучань гэты быў знаёмым першасвятара, таму ўвайшоў разам з Езусам на дзяцінец першасвятара. Пётр жа стаяў звонку каля брамы, і вось той вучань, знаёмы першасвятара, выйшаў, сказаў брамніцы і ўвёў Пятра. Служанка брамніца кажа Пятру. Ці і ты з вучняў гэтага чалавека? Ён сказаў. Не. Нявольнікі і прыслужнікі распалілі агонь, бо было зімна і грэліся. Пётр таксама стаяў з імі і грэўся. Першасвятар спытаў у Езуса пра вучняў ягоных і пра ягонае вучэнне. Езус адказаў яму. Я адкрыта казаў свету. Заўсёды вучыў у сінагозе і ў святыні, дзе збіраюцца ўсе юдэі. І патаемна не казаў нічога. Чаму ты пытаешся ў мяне? Спытай тых, хто чуў, што я казаў ім. Яны ведаюць, што я гаварыў. Калі ён сказаў гэта, адзін са слугаў, які стаяў паблізу, ударыў Езуса па твары, кажучы. Так адказваеш першасвятару? Езус адказаў яму. Калі я дрэнна сказаў, дакажы, што дрэнна, а калі добра, чаму б'еш мяне? Тады Анна паслаў яго звязанага да першасвятара Каяфы, а Сымён Пётр стаяў і грэўся. І сказалі яму. Ці і ты з вучняў ягоных? Ён адрокся і сказаў. Не. Адзін са слугаў першасвятара, сваяк таго, каму Пётр ацёк вуха, сказаў. Ці не цябе я бачыў з ім у садзе? Пётр зноў адрокся і адразу заспяваў певень. Ад Каяфы павялі Езуса ў прыторыю. Была раніца, і яны не ўвайшлі ў прыторыю, каб не апаганіцца і магчы з'есці Пасху. Таму Пілат выйшаў да іх і сказаў. У чым абвінавачваеце гэтага чалавека? Яны сказалі яму ў адказ. Калі б ён не быў злачынцам, мы не выдалі б яго табе. Пілат жа сказаў ім. Вазьміце яго вы і судзіце паводле свайго закону. Юдэі сказалі яму. Нам нікога не дазваляецца забіваць. Так павінна было збыцца слова Езуса, у якім прадказаў, якой смерцю памрэ. Тады Пілат зноў увайшоў у прыторыю і паклікаў Езуса і сказаў яму. Ці ты кароль юдэйскі? Езус адказаў. Ты кажаш гэта ад сябе, ці іншыя сказалі табе пра мяне? Пілат адказаў. Хіба я юдэй, народ твой і першасвятары цябе выдалі мне. Што ты зрабіў? Езус адказаў. Валадарства маё не з гэтага свету. Калі б валадарства маё было з гэтага свету, слугі мае змагаліся б, каб мяне не выдалі юдэям. Цяпер жа валадарства маё не адгэтуль. Пілат сказаў яму. Дык ты кароль? Езус адказаў. Ты кажаш, што я кароль. Я на тое нарадзіўся і на тое прыйшоў у свет, каб сведчыць аб праўдзе. Кожны, хто ад праўды, слухае мой голас. Пілат сказаў яму. Што такое праўда? І сказаўшы гэта, зноў выйшаў да юдэяў і сказаў ім. Я не знаходжу ім ніякай віны. Ёсць у вас звычай, каб я на Пасху адпускаў вам аднаго вязня. Калі хочаце, я адпушчу вам караля юдэйскага. Тады яны зноў закрычалі. Не яго, але Барабу. А Бараба быў разбойнікам. Тады Пілат узяў Езуса і аддаў на бичаванне.
А жаўнеры, сплёўшы вянок з терняў, усклалі яму на галаву і апранулі яго ў пурпуровы плашч. І падыходзілі да яго і казалі: «Вітай, кароль юдэйскі!» І білі яго па твары, а Пілат зноў выйшаў і сказаў ім: Вось я выводжу яго да вас, каб вы ведалі, што я не знаходжу ім ніякай віны. І выйшаў Езус у цярновым вянку і пурпуровым плашчы. І сказаў ім Пілат: Вось чалавек. Калі ўбачылі яго першасвятары і прыслужнікі, закрычалі. «Укрыжуй, укрыжуй!» Сказаў ім Пілат. Вазьміце яго вы і крыжуйце, бо я не знаходжу ім віны. Юдэі адказалі яму: «Мы маем закон, і паводле закону ён павінен памерці, бо ўчыніў сябе сынам Божым». Калі Пілат пачуў гэтыя словы, спалохаўся яшчэ больш і зноў увайшоў прыторыю і спытаў Езуса: Адкуль ты? Але Езус не адказаў яму. Тады Пілат сказаў яму: Не размаўляеш са мною? Ці не ведаеш, што я маю ўладу адпусціць цябе і маю ўладу ўкрыжаваць цябе? Езус адказаў: Ты не меў бы надо мной ніякай улады, калі б не было дадзенае табе з вышыні. Таму большы грэх на тым, хто мяне выдаў табе. Адгэтуль Пілат намагаўся адпусціць яго, але юдэі крычалі: «Калі адпусціш яго, ты непрыяцель Цэзара. Кожны, хто чыніць сябе каралём, той супраць Цэзара». Калі Пілат пачуў гэтыя словы, вывеў Езуса вонкі і сеў на судовым пасадзе на месцы, якое называлі Літастрот, а па-габрэйску Габата. Быў гэта дзень прыгатавання Пасхі, каля 6 гадзіны, і сказаў ён юдэям: Вось кароль ваш. А яны закрычалі: «Вазьмі, вазьмі, укрыжуй яго!» Пілат кажа ім: Я павінен укрыжаваць вашага караля? Першасвятары адказалі: «Не маем караля, апроч Цэзара». Тады ён выдаў ім Езуса на ўкрыжаванне і ўзялі Езуса. І несучы свой крыж, ён выйшаў на месца, якое называлася месцам чэрапа, па-габрэйску Галгота. Там укрыжавалі яго, а з ім 2 іншых з аднаго і з другога боку, а пасярэдзіне Езуса. Пілат жа зрабіў надпіс віны і змясціў на крыжы. Было ж напісана: «Езус Назаранін, кароль юдэйскі». Гэты надпіс чыталі многія з юдэяў, бо месца, дзе ўкрыжавалі Езуса, было блізка ад горада. І напісана было па-габрэйску, па-лацінску і па-грэцку. Першасвятары юдэяў казалі Пілату: «Не пішы, кароль юдэйскі, але што ён сказаў: я кароль юдэйскі». Пілат адказаў: Што напісаў, тое напісаў. Жаўнеры, якія ўкрыжавалі Езуса, узялі ягоную вопратку і падзялілі на 4 часткі, кожнаму жаўнеру па частцы. Узялі і туніку. Туніка была не шытая, уся адверху тканая. Таму сказалі адзін аднаму: «Не будзем разрываць яе, але кінем лёсы, каму дастанецца». Так збылося сказанае ў Пісанні: «Падзялілі між сабою маю вопратку, і аб адзежыне маёй кінулі лёсы». Жаўнеры так і зрабілі. Стаялі ж каля крыжа Езуса маці ягоная і сестра маці ягонай, Марыя Клеопава і Марыя Магдалена. Езус, убачыўшы маці і вучня, які стаяў побач і якога ён любіў, сказаў маці: Жанчына, вось сын твой, Потым сказаў вучню: вось маці твая. І з гэтага часу вучань узяў яе да сябе. Пасля гэтага Езус, ведаючы, што ўжо ўсё адбылося, каб здзейснілася Пісанне, кажа: Прагну. Стаяла пасудзіна, поўная воцату. Тады ўздзелі на ісоп губку, намочантую воцатам, і паднеслі да ягоных вуснаў. Калі Езус пакаштаваў воцату, сказаў: Здзейснілася. І, схіліўшы галаву, аддаў духа. Кленчым.
Устаньте. Юдэі, паколькі быў дзень прыгатавання, каб не заставаліся целы на крыжы ў шабат, бо гэты дзень шабату быў вялікі, папрасілі Пілата, каб укрыжаваным паламалі галені і знялі іхнія целы. Таму прыйшлі жаўнеры і паламалі галені першаму і другому, якія былі ўкрыжаваныя разам з ім. Калі падышлі да Езуса і ўбачылі, што ён ужо памёр, не ламалі яму галені, толькі адзін з жаўнераў прабіў дзідаю ягоны бок, і адразу выцекла кроў і вада. А той, хто ўбачыў, засведчыў, і сведчанне ягонае праўдзівае. І ён ведае, што кажа праўду, каб і вы паверылі. Бо сталася гэта, каб збылося пісанне. Косць ягоная не будзе зламаная. І ў іншым месцы пісанне кажа: будуць глядзець на таго, каго прабілі. Пасля гэтага Юсаф з Арыматыі, які быў вучнем Езуса, але тайна з-за страху перад юдэямі, папрасіў Пілата, каб дазволіў забраць цела Езуса. І Пілат згадзіўся. Той пайшоў і забраў яго цела. Прыйшоў і Нікадэм, які раней прыходзіў да Езуса ўначы, і прынёс сумесь смірны і альясу, каля 100 фунтаў. Яны ўзялі цела Езуса і закруцілі яго ў палатно з духмянасцямі, як звычайна хаваюць юдэі. На месцы, дзе ён быў укрыжаваны, быў сад, а ў садзе новая магіла, у якой яшчэ нікога не клалі. Там з прычыны прыгатавання юдэйскага паклалі Езуса, бо магіла была блізка. Гэта слова Пана. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысте. Зараз адбудзецца наступная частка літургіі, агульная малітва. Падчас агульнай малітвы будзе такія словы «укленчым і падымемся». За святы касцёл. Молимся, наймилейшие, за святый Божий костел. Няхай наш Пан и Бог адорите Яго с упокоем и едностью, Яховае Яго по всей земли, а нам дозволить жить спокойно и бесклопотно, и прославлять Бога Отца Всемогутного. Уклінчим. Поднимитесь. Всемогутный, вечный Боже, у Христе Ты объявил свою славу всем народам. Заховай справу своей милосердности, об Твой костел рассеянный по всем свете, с непорушной верою трывал вызнавание Твоего имени праз Христа, Пана нашего. Амен. За папу. Молимся за нашего папу Льва XIV. Няхай наш Бог і Пан, який обрав його до виконання найвищейшої пастирської улади, заховує його у здоров'ї и в беспеці для своего святого костела, каб он кіровав святым Божим народом. Уклінчим. Поднимитесь. Всемогутный, вечный Боже, Твоя мудрость усім кіруе. Глянь ласкаво на наши просьбы, у Твоей добрыні заховая браного для нас папу. Каб люд християнский, яким кірує Твоя рука, под уладою найвышейшего пастира,
умацоваўся ў веры любові праз Христа Пана нашага. Амен. За ўсе станы духавенства і вернікаў. Молімся таксама за нашага біскупа Юзефа, за ўсіх біскупаў, святароў, д'яканаў, за ўсіх, хто служыць, за ўсіх, хто служыць касцёлу і за ўвесь народ верны. Уклінчым. Подыміцеся. Усемагутны вечны Божа, Твой Дух асвячае ўвесь касцёл і ім кіруе. Выслухай нашыя пакорныя просьбы за ўсе станы касцёла, каб, дзякуючы Тваёй ласцы, верна Табе служылі праз Христа Пана нашага. Амен. За катэхуменаў. Молімся за катэхуменаў. Няхай наш Бог і Пан адчыніць іхнія сэрцы і брамы сваёй міласэрнасці, каб, атрымаўшы ў купелі адраджэння, адпушчэння ўсіх грахоў, з'ядналіся за намі ў Езусе Христе Пану нашым. Уклінчым. Усемагутны вечны Божа, Ты няспынна ўзбагачаеш касцёл Твой новым патомствам. Павялічы ласку веры і пазнання ў катэхуменаў, каб адроджаныя вадою хросту яны далучыліся да Тваіх усынаўлёных дзяцей праз Христа, Пана нашага. Амен. За адзінства хрысціянаў. Молімся за ўсіх братоў, што вераць у Христа. Няхай наш Бог і Пан учыніць, каб яны імкнуліся да праўды. Няхай збярэ іх і захоўвае ў адзіным касцёле. Уклінчым. Подыміцеся. Усемагутны вечны Божа, Ты рассеяных збіраеш, а сабраных захоўваеш у адзінстве. Глянь ласкава на ўсіх, хто верыць у Твайго Сына, і ўчыні, каб тыя, каго асвяціў адзіны хрост, былі з'яднаны шчырай верай і ўзаемнай любоўю праз Христа Пана нашага. Амен. Молімся за жидов. Молімся таксама за жидов, дачы іх продкаў прамаўляў Пан Бог, каб Ён дапамагаў ім умацоўвацца у любові да Яго і ў вернасці Ягонаму запавету. Уклінчым. Устаньце. Усемагутны вечны Божа, Ты даў сваё абяцанне Абрагаму і ягоным нашчадкам. Выслухай ласкава малітвы Твайго касцёла, каб люд, што быў першым народам абраным, змог дасягнуць паўнаты адкуплення праз Христа,
Пана нашого. Амен. За тих, хто не вірить у Христа. Молимся за тих, хто не вірить у Христа, каб яны, наполненные светлом Духа Святого, могли ступить на дорогу збавления. Уклянчим. Устаньте. Усемогутный вечный Боже, дай каб Тыя, кто не вызнає Христа, ходячи перед Тобою со щирым сердцем, знайшли правду. А нам допомагай, что разглыбей, спостигать таемницы Твоего життя и возрастать во взаимной любови. Каб мы были досконалыми свідками Твоей любови в свете, праз Христа Пана нашого. Амен. За тих, хто не вірить у Бога. Молимся за усіх, хто не вірить у Бога, каб по щирості серця ішли за тим, що правдивое, і так могли знайти самого Бога. Уклінчим. Устаньте. Усемогутный вечный Боже, Ты так створив усіх людей, каб сумуючи по Тобі Тебе шукали, а знайшовши жили у супокої, учини просим, каб сярод перешкодов, зауважаючи знаки Твоей добрыни, и свідчення добрых учинков тих людей, что в Тебе верать, яны з радостью визнали віру у Тебе одиного, соправдного Бога яйца усього роду людського, праз Христа Пана нашого. Амен. За тих, хто керує державами. Молимся за усіх, хто керує державами. Нехай наш Бог і Пан керує їхніми намірами і серцями поводле своєї волі, каб усе ми жили у соправдной вольности и супокою. Уклінчим. Устаньте. Усемогутный вечный Боже, в Твоих руках человече сердце и законы всех народов. Глянь ласкаво на тих, хто нами керує, каб з ласки Твоей во всем свете пановали тривалий супокой, добробыт народов, свобода веры, праз Христа, Пана нашего. За терпячих. Молимся, наимилейшие до Бога Отца Всемогутного, каб очистил свет от всяких непоразумений, отхилил нас от хворобы, вызволил от голоду, отчинил вязницы, разорвал кайданы, пожадал дать безпеку и счастливое вертание подорожным, здоровье хворым, а тих, хто помирає, одарив збавлення. Уклінчим.
Устаньте. Усемогутный вечный Боже, с утешение засмученных и моц терпячих, почуй молитвы тех, кто кличет Тебе у терпении, каб усеяны радовалися, что в потребе их не покинула Твоя милосердность праз Христа Пана нашего. Амен. Зараз відбудеться другая частка адорація Святого Крижа. Вось древа крижа, на яким помер збавця світу. Вось древа крижа, на яким помер збавця світу. Становитесь, кто где должен стоять. Будем сейчас адорация крижа. Зараз буде адорація Святого Крижа. Подходим на адорацию. Перший ксьондз за ксензом министранты подходят на адорацию крижа. Отповедно, министранты будут допомагать при адорации, то есть вытирать, кто хочет поцеловать крыж святый. Помним, что все ахвяравания, які мы складаем каля крижа, будут скіраваны на святую землю, то есть на базилику гробу Пана нашего Иисуса Христа. Як вы ведаете, что у гэтым годзе палітычная ситуация вельмі напружаная. Нават у прошлую неделю пальмовую, патриарха Иерусалима, латинского патриарха Иерусалима, кардинала не допустили, каб молился в базилице гробу Пана, а на гэты раз дозволили молиться только ему и кусташу святой земли францишканину, то есть заборонили, каб люди уходили в базилику. Поэтому мы просим Бога Всемогутного, каб гэтыя непаразуменні, якія склаліся навокал базилики, гробу Пана, і гэты канфлікт, які сёння так моцна распаўсюдзіўся на Блізкім Усходзе, каб як найхутчэй скончыўся. Нехай Пан Бог Усемагутны праз гэтую адарацыю адарыць нас ласкаю, не толькі здароўя, але адарыць увесь свет супакоем. Змо
святыне смиротный, змилуйся над нами. О, мой народе, что тебе зробил я, чим виноватый, пред тобою был я у облоку, вел тебе до хаты, ты ж меня не скрикал, вел на суд Пилата. О, мой народе, что тебе зробил я, чим виноватый, пред тобою был я тебе маной накормил пустыни, ты ж мне отдал
Дорогі брати і сестри, зараз буде третя частка сьогоднішньої літургії Адорації Святого Крижа. Можна сісти, яка називається, ця частка Святая Комунія, буде уділена Святая Комунія. Перед гэтай часткай, то есть после того, як закончится уделение Святой Комунии, благословений нема сёння, толькі молитва над народом, які просіць благословления Бога, бо благословление уделяется толькі ўжо после заканчэння мши святой у вігілію пасхальную. То есть распочинается в имя Отца и Сына и Духа Святого вчерашним днем и заканчивается благословлением у вигилию пасхальную. Это значит, что вот эти 3 дни должится одна литургия, великая литургия, которая называется Тридиум Пасхальный. Уважаемые, перед тем, как распочать эту частку литургии, я хотел бы звернуться до вчерашнего дня, але так само хотів би звернутися до апошняга тижня, що тичить нашого музичного інструмента, органа. Я сапраўды вельмі вдячны усім. Найперш, звісно, тим людям, хто дапамагаў вось у пражыванні гэтага чалавека з Германії, Гунера, які складаў нам гэты орган. Гэта сапраўды такая жмудная праца была, сапраўды такая праца далікатная была. Я хочу вельмі моцна падзякаваць пані Броні за кватэру, што здала на гэты час, ахвяравала на гэты час для пражывання гэтага чалавека. Гэта вялікая для нас дапамога. Я хочу шчыра падзякаваць пані Ядвізе Русецкай, якая яна ведае троху нямецкую мову. Троху добра, знаеце, гаварыла. Это добра ведае нямецкую мову. Яна так старалася, каб гэты чалавек адчуваў сябе належна добра. А для чаго належна добра? Каб хутчэй працаваў. Гэта нармальнае явленне, понимаете. Трэба забяспечыць умовы чалавеку, каб ён рэалізаваў сваё. Вельмі добра, шчыра дзякую, пані Ядвіга, вам. Вы такая мужная у нас памочніца, валанцёрка. Гэта вельмі дзякую вам за гэта. Вось, і дзякую усім валанцёрам і пані Феліцыі, і вось забыўся панечка, якая заўсёды была тут, вылецела з галавы імя. Але вельмі шчыра дзякую вам сапраўды вось за вашу паслугу, за ваше служэнне тут у нас на гэтыя дні, што мы маглі змайстраваць. Валеры дзякую. Я говорю, что Валера был тоже вельмі отважный, знаете. Это было цікаво глядеть, двоих этой добро по-руску не понимая ничего амаль, что это ничего поймали, что по-немецку не понимая. Але орган сложили в сумме, понимаете. Ну, мы были свідками, як он грав, гэты орган учора. Учора такі дзень быў выпрабаванні, хоць учора я так скажу, что я не ведаю, что со мной сталося, что я ў паніку нейкую упаў тут, знаете, бегаў, пакуль там гэта, і кажуць, да мяне не падысці можна было, але неяк запанаваў потом трошачки над сабою. Ніколі такога не было, можа таблеткі трэба якія піць ужо этот самым. Поэтому, напэўна, так, по-рознаму дзякую вам шчыра. Учора так актыўна пастараліся прыйсці, пабыць вось на гэтым такім урачыстым свяце, якое называется абуджэнне органа, асвячэнне органа. Потом біскуп быў вельмі задаволены, цёпла адзываўся нашай парафіі. Вось гэта вельмі важна, паважаныя. Я сапраўды шчыра дзякую, як я говорю, нават не гледзячы на пэўныя мелачы, пэўныя справы, мы справіліся вельмі добра. Я з ім разлічыўся цалкам за гэты орган. Разлічыўся амаль што ўсю суму, пачці, што я не скажу амаль, што ўсю сабралі, там, можа, так трошачки прыйшлося мне дадаць сваю, ўсё выйшла там не 6,5, выйшла троху больш як 7 тысяч еўра, таму што ён, як сказаў, дадаў цэлую актаву новую, такую з трубаў. Там былі не такія, трошачки меншыя, ён дадаў такія, якія патрэба.
Ён набыў гэтую, тоже бэушная, але гэта зрабіў добра. Трубы, якія граюць, якія вельмі прыгожа граюць. Ну, цяпер застаецца нам, і кажуць, нашым адважным арганісткам абучыцца на гэтым аргане, каб граць у літургіі. Ну, але таксама я зверху кажу, што можна будзе наём нават арганізоўваць тут нейкія канцэрты ўжо пасля свята. Папробуем першы зрабіць, дагаварыцца з якім-небудзь арганістам. Тут трэба зразу дагаварыцца, я ж не буду гаварыць, зробім тады. Ён скажа, я не магу. Ну, і ён сам грай тады, што хочаш. Ну, а я, кроме нерваў, каму-небудзь не ўмею граць так асоба. Калісьці вучыўся на баяне граць, панімаеце, але ж не давучыўся, спалохаўся, далёка ездзіць трэба ў гародзе. Пакуль з Макашоў да гародзе я зімою снягі там, а гэты пару раз прайшоўся пяшком, спалохаўся, малы яшчэ быў, да гэты больш сказаў, не пайду туды. Вот. Ну і так, вот. А так бы сёння вам бы на баяне тут граў бы, да. Вось. Пагэтаму я сапраўды вельмі вам удзячны за ўчарашні дзень і за тыя дні, якія прайшлі, калі што не так, што былося, конечно, з майго боку я стараўся, як кажуць, максімальна перапрашаю, але ўсё адбылося вельмі добра. Няхай Боженька кожнага з вас благаслаўляе, гэта сапраўды. Я сапраўды вельмі удзячны за гэтую ласку тут і за вашу дружную такую парафію. Я так говорю, ну, я не ведаю, што робіць. Кажуць, там заўсёды, как не попаду ў парафію, усе такія дружныя, якія аж не знаю, што. І чаго гэта так, ось, видите, як мне везе ў жыцці, гэта самае. Вот, поэтому дзякуй Богу за вас, і няхай Пан благаслаўляе за ўсё. І няхай гэтыя дні, сённяшняе, заўтрашняе свята, яшчэ такія дні асаблівай нашай малітвы, няхай будуць для кожнага, няхай мы атрымаем шматлікія ласкі ў гэтыя дні. Я малюся за вас, за кожнага з вас малюся сапраўды і прашу Бога з нашым айцом Фабіянам, асаблівым чынам. Мы тут два праборшча якраз ёсць, поэтому мы заўсёды молімся вось тут разам. Я з зямлі, ён з неба. Знаете, якая вялікая малітва. Это двух праборшчаў, зямнога і нябеснага. Да. Это ж такая цікавая. Нідзе такой ласкі не маюць у Беларусі, только у нас у Столбцах. Вот. Ось Божага благаслаўлення, Божай радасці. А зараз будзе перанясенне Найсвяцейшага сакраменту. Я возьму, міністранты возьмуць свечкі, гэтыя, што стаяць там каля Найсвяцейшага сакраменту, і принесем у тишине. Это отбудется. Дайте мне эту велюн. Устаньте. Памятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением навучанные, осмеливаемся казать: «Ойче наш, который
имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прися збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Єзу Христе, нехай прийняться тіла і крові Твоєї не буде мне на суд і осудження, але з милосердності Твоєї нехай оховує і оздоровляє мою душу і тіло. Уклінчте, коли ласка. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений, покликаний на вечеру ягоную. Пане, я не вартий, каб ти войшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа. А тіло Христа нехай заховає мені на життя вічне. Амен. Подходим до коммунии. Щиро вітаю, Бога збавці тіла, що над землею на крижі висела, за все провины, Сыне
Молимся. Встаньте. Всемогутный, вечный Боже, раз благословленную смертью воскресения Христа, Ты одрадил нас, заховай у нас плен своей милосердной ласки, дай-ка праз уделу этой таємниці мы завжди отдано Тебе служили. Раз Христа Пана нашего. Амин. Хочу узгадать, завтра Великая Пасхальная Вигилия у 20:30 розпочинається. Вечером так само в Новому Свержні, а этой самой годині. Імша резурекція у 6 годин раніці. І ще є додаткова одна імша у нас у Стовпцях у 11 годин. Запрошую. Расклад освячения Великодной Ежи у нас есть вывешены на таблице, можно там прочитать. Схилите головы на благословление. Просим Тебе, Пане, спошли щедрое благословление на Твой народ, які в надії на своє воскрешення ушановував смерть Твоего Сына. Отпусти ему провины, дари с утешением Отцу Его у своей веры, у святой веры, и дай ему надею на вечное избавление праз Христа, Пана нашего. Амин. А зараз у кленчем і у тишині я перенесу найсвятейший сакрамент до гробу Пана.